Прывітанне, сябры! Мяне завуць Андрэй, і вы глядзіце разумную раніцу. Распачалася вясна, а гэта значыць, што зусім хутка віншаванне будуць прымаць жанчыны. 8 сакавіка ў Беларусі выхадны дзень, каб кожная прыгажуня атрымала кветкі, падарункі і цёплыя словы. Ідэя свята ўзнікла яшчэ на пачатку 20-го стагоддзя. Статус выхаднога гэты дзень атрымаў у СССР у 1965 годзе. У незалежнай Беларусі 8 сакавіка мы афіцыйна адзначаем як дзень жанчын. Сёння ў нашай краіне пражываюць прыкладна 5 мільёнаў жанчын. Гэта прыкладна 53% насельніцтва Беларусі. Сярэдні ўзрост каля 44 гадоў. Кожная пятая пражывае ў вясковай мясцовасці. У шлюб сярэднестатыстычная беларуска уступае ў 26 гадоў. Першае дзіця нараджае ў 27, а вось сярэдні ўзрост усіх матуль 30 з паловай гадоў. Давайте праглядзімся уважлівей. Як і ў мужчын, знешнасць беларусак даволі разнастайная, хаця можна прасачыць некаторыя рэгіянальныя адрозненні, а сціплай вытанчанасці паўночных рэгіёнаў да яскравай выразнасці поўдня. Напрыклад, у Пінску традыцыйна выбіраюць прыгажуню Палесся. Летась гэты тытул атрымала Крысціна Калесніковіч. Больш за 85% жанчын заняты ў эканоміцы. У асноўным працуюць у галіне адукацыі, аховы здароўя, гандлі, фінансах. Дарэчы, большасць беларусак маюць вышэйшую ці сярэднеспецыяльную адукацыю, бяруць актыўны ўдзел у жыцці вобласці і краіны, аб'ядноўваюцца ў беларускі саюз жанчын. Сярод кіраўнікоў жанчын у Беларусі прыкладна палова. Беларусь традыцыйна ўваходзіць у топ-рэйтынг краін свету самай прыгожай прыроды і самымі прыгожымі жанчынамі. Мяркую, што з такім багаццем нашу краіну чакае толькі светлая будучыня. 2026 год – гэта год беларускай жанчыны. Дарагія дзяўчаткі і жанчыны, сардэчна віншуем вас са святам, і няхай гэты год стане вызначальным для вашых поспехаў і мар. Разумная раніца з задавальненнем будзе чакаць віншаванняў у адрас прыгажунь Брэсцкай вобласці. А мы жадаем усім тэлегледачам добрага дня. Да сустрэчы!